У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амин. Пан з вами. И с Духом Твоим. Я збавлення майго народа, з якого потиску не покликали мене, я почую їх і буду им паном навеки. Переживаем вечер субботы и распочинаем святкование недели. Сегодня переживаем 25-ю звичайную неделю. Эту святую мшу ахвярую у интенции с просьбой до Бога о Божьем благословении, опеки на святейшей Панны Марии и отца Фабиана, с просьбой до Бога об здоровье для Валентины Юнцевич з нагоди дня народження. Так само доручаємо Божої милосердності померлих Наталью Дубейко, перший год після смерті, і Збислава Петровського, третій год після смерті. Перепросим Бога за наши грехи, каб мы могли годно скласти гэтую найсвятейшую ахвяру. Сповядаюся Богу всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня до Пана Бога нашего. Яхай змилуется над нами Бог всемогутный, и, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Хвала на вишинях Богу, а на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой хвалы Твоей. Пане Боже, молотару небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иису Христе, Пане Боже, баранку Божий, Сыне Отца, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами, який береш на себе грехи світу, прийми моління наше, який сядеш праворуч Отця, змилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищий.
помолимся. Боже, Ты все наказы святого закону засновал на любові до Тебе и ближних. Дай нам силы завсёды виконувати Твою волю, каб мы могли досягнуть життя вечного, раз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живей в одарцю єдності Духа Святого, Бог празднує веки вечные. Аминь. Читание книги мудрости. Безбожники казали самі сабе: «Зробім пастку на справядливого, бо ён бескорыстны для нас, і противится нашим учинкам, докарая нас у грахах супраць закону, винаватить нас у грахах супраць нашего выхования. Побачым, ці праўдзівыя словы ягоныя, і праверым, што будзе пры сконе ягоным. Бо калі справядлівы, гэта Сын Божы, то Бог абароніць яго і вырве з яго з рукі праціўцаў. Праверым яго знявагаю і мукаю, каб пазнаць яго лагоднасць і выпрабаваць яго цярплівасць. Асудзім яго на ганебную смерць, бо, як ён кажа, паклапоцяцца аб ім. Гэта Слова Божие. Дякуємо Пану Богу. Підтримліває Пан моє життя. Підтримліває Пан моє життя. Урятуй мені, Боже, своїм ім'ям і судді мені своєю моцай. Боже, почуй мою молитву, вислухай слови моїх уснах. Підтримліває Пан моє життя, бо супроть мені повстали чужинці, шукають могутні моєго життя. І нині мають Бога перед собою. Підтримліває Пан моє життя. Ось Бог допомагає мені, Пан підтримлює моє життя. Я доброхвярно принесу тобі ахвяру, подякую Твоєму імені, Пані Бог, і оно добрає. Підтримлює Пан моє життя. Читание послания святого апостола Якуба. Умилованные, где зайздрость и справедливость, там безладие и усялякие лихие справа. А мудрость, якая приходит звыш, найперш чистая, потым миролюбивая, лагодная, покорливая, полная милосердности и добрых плодов, бессторонняя, некрыводушная, а плод справедливости сеют в спокое тыя, хто чинить спокой. Адкуль у нас войны і змаганні? Не інакш, як спрагнення ў ваших, якія змагаюцца з участках целаў ваших. Прагнение, прагнете, а не маете, забиваете и зайздростите, а не можете атрымаць, змагаетеся и воюете. Не маете из-за того, что вы не просите. Просите и не отрымливаете, тому что дрэнна просите.
каб растраціць на сваё прагненне. Гэта Слова Божие. Дякуємо Пану Богу. Алілуя, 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 алілуя. Бог покликав нас праз Євангелії для досягнення хвали нашого Пана Ісуса Христа. Алілуя, алілуя, алілуя. Пане з вами. І з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія Павла Марка. Хвала Тобі, Пані. У той час Єзус і його вучні вийшли і проходили праз Галілею. І Єзус не хотів, каб нехта ведав, бо вучив своїх вучняў і казав їм, що Син Чоловічий аддадзены будзе ў рукі людзей, і заб'юць яго, і забіты воскресне праз 3 дні. Але яны не разумелі гэтых словаў, а спытацца ў яго баяліся. Прыйшоў ён у Кафарнаум, і калі быў у доме, спытаўся ў іх, пра што па дарозе разважалі. Яны маўчалі, бо па дарозе разважалі паміж сабою, хто большы. Сеўшы, ён паклікаў 12 і сказаў ім, калі хто хоча быць першым, няхай будзе з усіх апошнім і ўсіх слугою. Потым узяў дзіця, паставіў сярод іх і, абняўшы яго, сказаў ім, хто прымае аднаго з такіх дзяцей у маё імя, той мяне прымае. А хто мяне прымае, той не мяне прымае, але таго, хто паслаў мяне. Гэта слова Пана. Хвала Тобі, Христе. Дорогие у Христе, браты и сестры, разважаем над словами Святого Писания, якія мы сёння разважаем, читаем падчас літургіі слова. Асаблівым чынам хочам звярнуць увагу на тыя словы, якія да нас Езус праз літургію слова скіроўвае, на што звяртаю увагу, каб мы у нашым жыцці словы Святого Пісання прымянялі, разважалі і сваё жыццё да словаў Святога Евангелія, да словаў Святога Пісання дастасоўвалі. Не словы Святого Пісання не сваё жыццё, не словы Святого Пісання да свайго грэшнага жыцця, але каб паступалі так, як нас навучае Езус Христос. Сёння першае чытанне паказвае нам кнігу мудрасці, і гэтыя словы гэтага чытання паказваюць нам, што грэшнікі выпрабоўваюць справядлівых, хочуць нават забіць. Але гэтыя словы таксама можна аднесці да Езуса Христа. Гэта такое прароцтва, што людзі паставілі пастку на справядлівага, на Езуса Христа, каб яго забіць, і яны хочуць знака, калі ён Сын Божы, то уратуе сябе. Будзе выбаўлены з рукі праціўніка.
І гэтыя словы здзяйсняюцца ў Езусе. Людзі ставяць пастку на Езуса, і таксама гэтыя словы выконваюцца ў словах святога Евангелія, якое мы сёння чуем, што Езус павучае сваіх вучняў, апостолаў, што мае ісці ў Єрусалім, там будзе цярпець, будзе забіты, што ўваскрэсне. Пра гэта Езус навучае. І таксама звернем увагу нашу, што для нас, веруючых, таксама паўстае спакуса, што мы вельмі часта думаем не аб важнейшых справах, якісьіх такіх меншых, можа, зямных справах тут у нашым жыцці. Езус звяртае на вельмі важную справу адкуплення людзей, пра сваю смерць, пра сваё воскресенне, а апостолы разважаюць, хто з іх большы, хто з іх мае ўладу, або хто будзе з іх большы. Таксама Езус павучае у словах святога Евангелія вельмі ясна, выразна, хто бы хацеў быць першым, няхай будзе слугою ўсіх. І гэтая праўда нас захвочвае, эта навука Езуса Христа нас захвочвае паразважаць, што той, хто выконвае у сям'і, у касцёле ці ў грамадстве уладу, пакліканы перш за ўсё быць слугою для ўсіх. Бацькі кіруюць сваімі дзецьмі, настаўляюць іх, даюць ім працу, абавязкі, але заўважым, што вось гэтая ўлада над дзецьмі таксама нясе за сабою і службу, бо бацькі ахвяруюць свой час, сваю працу, свае сродкі, здароўе, увагу для сваіх дзяцей, служаць сваім дзецям. Таксама і заўважым, што у касцёле нібы пробашч мае ўладу над парафіяй, але заўважым, ёсць слугою парафянаў. Служыць у канфесіянале, ідзе да хворых, удзяляе святыя сакраменты, удзяляе хросту, служыць святую мшу, удзяляе святую камунію. І гэта служба. І хоць з гэтым таксама і ёсць улада над, духоўная ўлада над парафянамі, але перш за ўсё клопат і служба для сваіх авечак. І таксама, калі хтосьці выконвае якое заданне, кіруе у, напрыклад, у школе, на прадпрыемстве, не павінен забываць, што гэтая пасада, заданне за сабою нясе службу. Павінен служыць іншым, дапамагаць. І калі, напрыклад, людзі забываюцца аб тым, што дадзеная ўлада, функцыя – гэта служба іншым, то пачынаецца непаразуменне. Так як сёння нас павучае апостол Якуб, дзе зайздрасць і сварлівасць, там безладдзе і усялякая ліхая справа. А мудрасць, якая выходзіць звыш, найперш чыстая, потым міралюбная, лагодная, пакорлівая, поўная міласэрнасці і добрых пладоў, бесстаронняя, некрывадушная, а плод справядлівасці сеюць спакой тыя, хто чыніць спакой. Гэтыя словы да разважання кожнаму пададзеныя нам, каб мы заўважылі, што маем у сваім жыцці будаваць добро, пазнаваць Бога, бо Бог ёсць найвялікшым добром, і таксама узрастаць у Божых снотах. Выкараняць з жыцця грахі,
а ўзрастаць у Божых цнотах. Цяпер вызнаем нашу веру ў адзінага Бога, Айца Всемагутнага, Стварителя неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Христа, Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага, перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага нестворанага, адзінасутнага Айцу, раз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збавлення, зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень воскрес паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праворуч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале, судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разом з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру в адзіны святы каталіцкі апостольскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю воскрешення памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Да нашага нябеснага Айца, праз пасрэдніцтва яго мілаванага Сына, узнясём супольныя малітвы і просьбы. Молімся за святога Айца, каб яго аўтарытэт быў моцнаю падтрымкаю для людзей, якія шукаюць праўды. Цябе просім. Молімся за кіраўнікоў нашай краіны, каб яны кіраваліся прынцыпамі справядлівасці і дабра. Цябе просім. Молімся за людзей, якія шукаюць праўды, каб яны знайшлі яе у Езусе Христе. Цябе просім. Молімся за хрысціянскія сем'і, якім пагражае развод, каб яны знайшлі дапамогу ў Христе, які благаславіў іх сужэнства. Цябе просім. Молімся за вайскоўцаў, каб, выконваючы свой абавязак перад Айчынай, яны не забываліся пра свае рэлігійныя абавязкі. Цябе просім. Молімся ў інтэнцыі святой мшы о Божым благословлении, опеки Найсвятейшей Панны Марии и Айца Фабиана, об здоровье для Валентины Юнцевич з нагоди дня народження. Цябе просим. Молимся в интенции Святой Мши об збавлении житевечным Божьей милосердности для померлых, для Натальи Даўбейка, першую гадавіну пасля смерти для Збыслава Петровскага, третью гадавіну пасля смерти. Цябе просим. Молимся за нас, собраных у імя Пана, каб наша вера усё больш умацоўвалася і прыносіла трывалы і прыгожы плён. Цябе просим. Пачуй, Пане, наши молитвы и дапамажы нам выконваць Твою волю ў штодзённым жыцці. Праз Христа, Пана нашага. Все мое житье
назавсёды, это моё сердце погляди, ты любовь моя одиная. Тебе ахвярую, Пане мой, всё моё житё, и теперь я Твой назавсёды, это моё сердце погляди, ты любовь моя одиная. Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Всемогутный. Нехай Бог А так само на користь нам и всему Костелу Святому. Милосердный Боже, ласкаво прими дары своего люду, и ученика по наисвятейшем сакраменте мы отримали ласки, яких сынов ним довером прагнем, праз Христа Пана нашего. Аминь. Пан с вами. И с Духом Твоим, Угору серце, возносим их до Пана. подякуем Пану Богу нашему. Угодно это и справедливо. За правду и годно это и справедливо, слушна и избавенна, каб мы завсёды и всюди Тебе складали подяку. Пане святый Ойче всемогутный, вечный Боже, праз Христа Пана нашего, бо Он з литости до грешного человечества народився с Панны Марии. Праз свою муку на крыжи вызволил нас от вечной смерти, а про свое з мертвых повстание дал нам вечное житье. Тому с анgelами и архангелами, с усими святыми мы обещаем Твою хвалу, разом с ими ускликаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, осанна на вышинях, благословенный Той, кто приходит у имя Пана, осанна на вышинях. Соправды Божа, Ты святый, и справедливо хвалит Тебе все Твое створение. Бо про Сына Твоего Пана нашего Иисуса Христа, действенною мocою Духа Святого, Ты все оживляешь и освячаешь, и неспынно збираешь народ свой, каба до сходу солнца и до заходу складал имени Твоему чистую ахвяру. Тому едностью с усим Костелом, первый день тыдня, коли Иисус Христос воскрес, и спаслал на апостолов Духа Святого, праз Христа покорно молим Тебе, Пане. Освячи мocою Духа Твоего гэтые дары, якія мы принесли Тебе на ахвяру, каб сталися они телом и кровью Сына Твоего, нашего Пана Иисуса Христа, які нам наказал здійснять гэтую таямницу. Бо ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благословил, ламаў и раздавал своим вучням, кажучи: «Бярыце и ешьте з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цело маё, якое за вас будзе выдано».
Падобным чынам па вячэры узяў келіх і падзяку табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прistя в хвале. Пане, успамінаючы збаўчу муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае воскресенне і ў небаўшэсце, і чакаючы Яго другога прісця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго святым, сталі адным целам і адным Духам у Христе. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбранікамі Тваімі, найперш з Найсвяцейшай Паннай, Богородицей Маріяй, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апостоламі Тваімі і слаўнымі мучанікамі і ўсімі святымі, пра заступніцтва якіх мы спадзяёмся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будь ласкавы ўмацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугой Тваім папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і ўсім народам Табою адкупленым. Будь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая по Твоей волі стаіць перед Табою. О добры Ойча, ласкава з'яднай з сабою усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр і ўсіх, хто ў ласцы Твоей дошоў з гэтага свету, міласціва прымі валадарства Тваё, дзе і мы спадземся быць, каб разам з імі заўсёды радаваць Твоей хвале. Праз Христа Пана нашага, праз якога доры свет всялякімі добротамі. Праз Христа з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойча всемогутны, в єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки і вечные. Молимся до Айца Небесного, як нас навучив Єсус Христос. Ойча наш, который есть у небе, святейся имя Твое, приди благодарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего, что темного, дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в искусу, али избавь нас от злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога. Дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваны ад сяляка неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа.
Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Прощи, не зважай на грехи наши, али на веру костела Твоего, и будь ласкавы, згодно с Твоей волей, одарить вас супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Супокой Пана нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, яки береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, яки береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, яки береш на себе грехи світу, одари нас упокоєм. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи світу, благословлений, покликаний на вечеру Йогоную. Пане, я не вартий, каб Ты увайшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя. Хлеб найтишейший, оверни своим молчанием, скримени в белой гости, забери мою тигру. Хлеб найтишейший, огорни своим молчанием, скримени в белой гости, забери мою тигру. Огорни мяне, как як ты стався хлебом. Огорни мяне, как як ты стався хлебом. Поблагослови я хлеб подели, поміж тими, хто прагне. Поблагослови я хлеб подели, поміж тими, хто прагне. Хлеб найтишейший, огорни своим молчанием, скримени в белой гости, забери мою тигру. Хлеб найтишейший, огорни своим молчанием, скримени в белой гости, забери мою тигру. А кришики тыя, якія застануцца, а кришики тыя, якія застануцца, раздай тым, хто не верить у свое прагнение, раздай тым, кто не верит
забери мою землю. Хлеб найтишейший огорни своим молчанием, скривени в белой гости, забери мою землю. Пане, Ты дал наказы свае, каб мы пільна іх выконвалі. О, каб шляхі мае вялі мяне да захавання пастановаў Тваіх. Молімся, Божа наш Ойча, заўсёды падтрымлівай Тваёю дапамогаю тых, каго ўзмацняеш сваім сакраментам, каб мы, дзякуючы таямніцам, у якіх удзельнічаем, спазналі ў нашым жыцці плён адкуплення праз Хрыста Пана нашага. Amen. Об'яви душпастирські на 25 звичайний тиждень, 23 вересня, понеділок, успомін святого Піо з Петрильчини, святара. 27 вересня, п'ятниця, успомін святого Вінцента де Поля, святара. Святая імша в Стовпцах, понеділок і середа о 19 године, аўторак, чацвер і пятница у 9 годин раніцы, суботу у 9 годин раніцы і у 19 вечера. У нядзелю імша, як звычайна, у 11 і у 18. У адседзе імша у 7:45. У Жацераве у 9:15. У Новым Свержані у 13. Трэба адзначыць, што абавязкам бацькоў з'яўляецца рэлігійнае выхаванне дзяцей. Запісваем усіх дзетак і моладзь школьнага ўзросту на заняткі па рэлігіі. Тыя, хто сёлета і ў мінулым годзе ішлі да першай камуніі, таксама павінны вучыцца рэлігіі. Наперадзе у вас канфірмацыя, жмаванне. Заняткі ў гэтым годзе будуць праходзіць па суботах. Першыя урокі адбудуцца гэтую нядзелю, сёння, можна сказаць. Вось расклад ёсць у суполцы Вайбера і на дошцы аб'яў. Працягваюцца работы на раскопках. Дзякуй усім, хто спрычыніўся да гэтага працэсу. Жанчыны вельмі добра папрацавалі на складванні дошак, вельмі ўдзячны. У ларку ёсць новы часопіс «Наша вера». Купляйце, калі ласка. Столькі аб'яў, прыміце Божае благословенне. Пан з вами. И с Духом Твоим. Няхай вас благословить Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь. Идите в супокои Христа. Дякуем Пану Богу. Святый Архангеле Михайле, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокусов и пасток злого духа. Покорно просим, нехай его знищить Пан Бог, а ты, князю войска небесного, Божою Божию, скинь у пекла сатану и інших злых духов, які над
свете. Аминь. Помияние наш чудотворца стал печи оборонцом, но шлях избавления покажи, крой наш от лиха бережи. Помияние наш чудотворца стал печи оборонцом, наш шлях избавления покажи, край наш от лиха бережи. Помияние наш чудотворца стал печи оборонцом, наш шлях избавления покажи, край наш от лиха бережи. Боже, Ти прославляєш життєвий шлях вибраних слугів Твоїх, які побоженим євангельським життям і отданным служением поширали серед братов и сестер познание ім'я Твоего святого, обвящаючи Слово Твое и уделяючи святые сакраменты. Одари лаской и хвалы алтара слугу Твоего отца Фабіяна, заступника Столпецкого, який своєю опекою допомагає нам зрозуміти знаки володарства небесного на землі і обороняє нас і нашу отчину від нападків злого духа, праз Христа Пана нашого. Аминь. Разрушанец и достичь чакаем, рушайцова Панна Мария. У Тебе ратунку мы шукаем, разрушанец и достичь чакаем, рушайцова